Отца и Сына и Духа Святого. Пан з вами. Вітаем вас, дорогие браты и сестры, на этой святой імшы, урачистой святой імшы. Сегодня мы отзначаем урачистость святых апостолов Петра и Павла. Это те люди, которые первыми стали колоннами нашего костела, которые трымали наш костел, трымали своей верой первую чергу. Дзеля ім этот костел вытрывал на початку існавання християнства. Дзеля гэтым людям гэты костел трывае і цяпер. Сённяшнюю святую імшу я буду цэлебраваць у інтэнцыі памерлага Юзафа Яновіч у 4-ю гадавіну пасля яго адыходу да Пана. Буду выпрошваць для яго вечнае шчасце і таксама Божай міласэрнасці для яго душы. Цяпер, каб мы годна маглі скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Хвала Божия Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, дзеля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Молодым Небесным, Боже Отче Всемогутным, Пане Сыну Единородным, Иисусу Христе, Пане Боже, Баранко Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Які береш на себе грехи світу, прийми моління наше. Які сядеш праворучайця, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Бог, тільки Ти найвищийший, Jezu Chryste, z Duchem Świętym umarł Boga Ojca. Amen. Молимся. Усемогутный вечный Боже, Ты одарил нас великою и святою радостью во урочистость апостолов Петра и Павла. Да поможи Твоему костелу верно заховывать науку святых мужов, ад яких ён атрымаў дар веры, праз Пана нашага Єсуса Христа, Твайго Сына, які з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Дзеяў апостолаў. У тыя дні король Ірод пачаў пераследаваць некаторых людзей з касцёла, забіў Якуба, брата Яна, мячом, а калі ўбачыў, што гэта спадабалася іўдэям, схапіў таксама і Пятра. А былі дні праснакоў, і, затрымаўшы яго, пасадзіў у цямніцу і загадаў 4 жаўнераў вартаваць яго, маючы намер пасля Пасхі выдаць яго народу.
Так Пятра вартавалі ў цямніцы, а касцёл рупліва маліўся за яго да Бога. У тую ноч, калі Ірад хацеў выдаць яго, той спаў паміж двума жаўнерамі, скаваны падвойнымі ланцугамі, і ахоўнікі каля брамы вартавалі цямніцу. Вось анёл пана з'явіўся перад ім, і святло зазяла ў цямніцы. Штурхнуўшы Пятра ў бок, разбудзіў яго і сказаў: «Устань хутчэй». І ланцугі апалі з рук ягоных, і сказаў яму анёл: «Падперажыся і завяжы свае сандалі». І зрабіў так. Пасля кажа яму: «Адзень плашч свой і ідзі за мною». Калі выйшаў, пайшоў следам за ім, не ведаючы, ці праўдзівае тое, што робіць анёл. Думаў жа, што гэта з'ява. Мінуўшы першую і другую варту, яны падышлі да жалезнай брамы, што вяла ў горад, якая сама адчынілася перад імі. Выйшаўшы, яны прайшлі адну вуліцу, і раптам анёл пакінуў яго. Тады Пётр, апамятаўшы, сказаў: «Цяпер сапраўды ведаю, што пан паслаў анёла свайго і ўратаваў мяне ад рукі Ірада і ад усяго, чаго чакаў народ юдэйскі». Гэта Слова Божае. Читание другого послания святого апостола Павла до Тимофея. Милованный, я уже проливаюсь, як ахвярам, и настал час моего отходу. У доброй борьбе я змагаўся, бег скончился, веру захавал. Нарэшце рыхтуецца мне вянок справядлівасці, які дасць мне Пан, справядлівы суддзя, у дзень той, і не толькі мне, але ўсім, хто полюбіў яго аб'яўленне. Пан з'явіўся мне і умацаваў мяне, каб праз мяне звінілася прапаведаванне, і каб пачулі усе язычнікі, каб пазбег я і львінай пашчы. Уратуе мяне Пан ад кожнай ліхой справы і захавай мяне ад свайго небеснага валадарства. Яму слава на векі веков. Амин. Гэта Слово Божие.
Читание Святого Евангелия паводле Матвея. Тебе, Пане. У тыя дні прыйшоў Езус у межы Цезарэі Філіпавай і пытаўся ў вучняў сваіх, кажучы: «Кім людзі лічаць Сына Чалавечага?» Яны ж сказалі: «Адны Янам Хрысціцелем, другія ж Іллёю, а іншыя Ераміяй ці адным з прарокаў». Ён кажа ім: «А вы кім лічыце мяне?» Сымон Пётр адказаў: «Ты Хрыстус, Сын Бога Жывога». Тады Езус сказаў яму ў адказ: «Шчаслівы ты, Сымоне, сын Йонавы, бо не цела і кроў адкрылі табе гэта, але Айцец мой, які ў нябёсах. І я кажу табе, што ты Пётр, скала, і на гэтай скале я пабудую касцёл мой, і брамы пякельныя не перамогуць яго. І дам табе ключы валадарства нябеснага, і што звяжаш на зямлі, тое будзе звязана ў небе, а што развяжаш на зямлі, тое будзе развязана ў небе». Гэта слова Пана. Присядьте, калі ласка. Дарагія браты і сёстры, як ужо казалася на пачатку святой імшы, святы апостол Пётр і Павел з'яўляюцца калонамі нашага касцёла. Тыя людзі, якія падтрымлівалі ў першыя векі хрысціянства. Аднак сённяшняя літургія слова скіравана асаблівым чынам на іх дзейнасць і на іх асобы. Мы бачым сёння асноўную частку гэтай Евангелія, дзе Езус Хрыстус пытаецца у апосталаў, на чале з апосталам Пятром, кім людзі лічаць яго. Аднак мы да гэтага яшчэ дойдзем, вернемся. На пачатку трэба разабрацца, што для нас апосталы гэтыя хочуць паказаць сваёй паставай. Увогуле, мы бачым апостала Пятра і апостала Паўла. Гэта два чалавека, розныя па характару, тэмпераменту. І вось самае галоўнае, што яны дваіх святыя. Яны тыя людзі, на якіх будаваўся касцёл на пачатку хрысціянства. Адзін такі пісьменнік, вядомы брытанскі, казаў наступныя словы, што Божае валадарства – гэта дом, у які можна ўвайсці праз 1000 брамаў. У кожнага чалавека свая вось гэтая брама. Мы бачым апостала Пятра, бачым апостала Паўла, яны розныя, аднак яны святыя. Гэта таксама для нас такі своеасаблівы заклік, што кожны з нас пакліканы да гэтай святасці. Неважна, я там больш грэшны, менш грэшны, у нас розныя характары, па-рознаму мы рэагуем на розныя сітуацыі. Аднак мы ўсе пакліканы да гэтага святарства. Пакліканы ўсе ў гэты дом, аднак у кожнага свая брама. І ў гэтых брам вельмі многа. Аднак ці хочам мы ўвайсці ў гэтую браму, гэта іншае пытанне. Калі мы сёння будзем больш так дакладна углыбляцца ў Слова Божае і паглядзім, напрыклад, на першае чытанне з кнігі дзеяў апосталаў, мы ўбачым момант, калі апостол Пётр быў звязаны, быў у цямніцы, Якуб, апостол, быў забіты праз караля. І вось тут гэтае чытанне паказвае, з аднаго боку мы можам бачыць гісторыю апостола Пятра, як яго, скажем так, зняволілі. Аднак тут мы можам убачыць яшчэ вось такую непрыкметную фігуру гэтага апостола Якуба, якога забілі. І вось тут самае галоўнае, у чым крыецца сутнасць нашага касцёла, што у кожнага чалавека сваё жыццё. Напрыклад, як вось мы бачым тут, апостол Якуб быў забіты за веру, ён стаў мучанікам. Апостол Пётр яшчэ трываў у гэтым свеце, ішоў сваёй дарогай да святасці. Аднак самае галоўнае, што над гэтым усім чувае Пан Бог, чувае Езус Хрыстус. Ён прабывае не толькі з Якубам, якога забраў да сябе, аднак прабывае з Пятром, якога вызваляе з гэтай вязніцы. Гэта адно.
Другое чытанне нам напамінае пра апостала Паўла, дзе ён пасля навяртання, пасля сваіх падарожжаў, ён кажа такія словы: «У добрай барацьбе я змагаўся, бег скончыў і веру захаваў». Гэта такі дэвіз святога апостала Паўла, і таксама можам мы ўзяць гэты дэвіз для сябе. Таму што у першую чаргу ён кажа: «У добрай барацьбе я змагаўся». Нашае жыццё — гэта змаганне. Нашае жыццё — гэта не той момант, дзе мы павінны проста яго пражываць, скажам так, вельмі лёгка, дзе нічога не адбываецца, дзе мы проста жывем. Заўсёды павінны змагацца, в першую чаргу з грахом. Бег скончыў. Што падыходзіць ягонае, скажам так, завяршэнне вось гэтага зямнога жыцця. Аднак гэтае зямное жыццё ён не разглядае як завяршэнне увогуле ўсяго жыцця, жыцця душы. Веру захаваў. І самае галоўнае, як бы падагульненне вось гэтай ягонай матывацыі альбо гэтага гімна ягонага — захаваць веру. Сярод гэтых цяжкасцяў вельмі цяжка нам заставацца верным Езусу Хрысту. Ён дзякуе Богу за гэтую барацьбу, у якой ён быў, якой змагаўся, падаў пад цяжарам гэтага граха, але заканчвае свой бег і захоўвае веру. І вось тут, вельмі так плаўна пераходзячы да Евангелія, Езус нам кажа сёння пра веру. Напамінае, што апостол Пётр, апостол Павел — гэта тыя людзі, якія гэтую веру у першую чаргу захавалі, яны за яе змагаліся, але скончылі свой бег, і цяпер гэты бег павінны прадаўжаць мы. Мы бачым у Евангеліі, дзе Езус пытае: «Кім вы лічыце мяне? Кім лічаць людзі яго?» Там адказвае Пётр. Пётр кажа, што «Ты Христос, Сын Бога Жывога». Аднак іншыя людзі кажуць па-рознаму пра яго. Адныя казалі, што Ян Хрысціцель, другія Ілля, трэція казалі, што Ерамія, а чацвёртыя ўвогуле казалі, што ён якісьці прарок. Аднак самае галоўнае тут ляжыць у веры гэтай, што ў кожнага з нас нейкі свой узровень веры. Па-рознаму мы пазнаем Езуса Хрыста, па-рознаму пазнаем Бога. Напэўна, хтосьці яшчэ, напрыклад, не пазнаў яго, не дашоў так глыбока, хтосьці больш глыбей пазнаў Пана Бога. Аднак самае галоўнае, ён хоча паказаць, што нават апосталы, тыя, якія былі, скажам так, таксама недасканалымі, яны знаходзіліся на розных узроўнях разумення вось гэтай разумення Езуса Хрыста, пазнання Езуса Хрыста, нашымі простымі словамі веры. Бачым, напрыклад, мы можам глядзець на постаці апостола Пятра і апостола Паўла. Две зусім разныя постаці. Адзін быў рыбаком, самым простым чалавекам, неадукаваным, другі быў, наадварот, адукаваным фарысеем. Адзін пашоў за Езусам Хрыстом, але спаткнуўся, калі ішоў за ім. Але самае галоўнае, напрыклад, у постаці святога апостола Пятра, што ён плакаў, што ён сажалеў, што ён вось гэтую сітуацыю, у якой ён упаў, ён зразумеў і хацеў устаць. І Езус яму памог. Пагэтаму ён стаў не вось гэтым Сымонам, якім быў, а стаў Пятром, скалой. У Паўла іншая трохі сітуацыя. Чалавек, які быў, скажам так, нееврейскага паходжання, пераследаваў касцёл, забіваў людзей. Аднак прыходзіць Езус Хрыстус, навяртае яго, і з гэтага Саула, першага імені ягонага, ён становіцца Паўлам. Калі мы возьмем так, углыбімся ў значэнне імён, то апостол Павел, вось гэта першапачатковае яго імя Саул, азначае вялікі, магутны. Аднак Езус ператварае яго у Паўла, у маленькага, паказвае вось гэтую мізэрнасць, але праз гэтую мізэрнасць, скажам так, ён прамаўляе да людзей, ён даходзіць да людзей. Праз гэтае падарожжа ён становіцца вялікім. Маленькі, які стаў вялікім. Апостол народаў, які прыходзіць да гэтых людзей, якія не зналі Езуса Хрыста. Дзякуючы постаці апостола Паўла, святога Пятра, мы бачым цяперашні касцёл. Мы бачым нашу хрысціянскую супольнасць, якая распаўсюджваецца не толькі тут у нас на Беларусі, але па ўсім свеце. Яна разнастайная, са сваімі культурнымі асаблівасцямі, аднак яна прыгожая. І праз гэтую вось прыгажосць мы славім Бога, Езуса Хрыста.
Самае галоўнае, што гэтыя два апосталы павінны нам напамінаць аб тым, што канцэнтравацца мы павінны не на сабе, не на вось тым, што мы вялікія якіясьці, мы штосьці там можам зрабіць, а на тым, што самым галоўным арыенцірам ў нашым жыцці павінен быць Езус Христус. І толькі тады мы зможам змагацца з Езусам Христом, скажам так, ісці, бегчы. І калі ўжо мы скончым бег, і вось гэтую веру захаваем праз усё сваё жыццё, праз гэтыя цяжкасці, праз гэтыя падзенні, то гэта прынясе вялікі плён. У першую чаргу для нас саміх, для касцёла, і гэта будзе нам на спажытак вось на гэтае жыццё вечнае, да якога мы імкнемся. Амен. Цяпер вызнаем нашу веру. Веру адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень воскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. З радасцю святкуючы урачыстасць святых апосталаў Пятра і Паўла, узнясём да Бога нашыя просьбы за касцёл і свет. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб ніякія зямныя выгоды не змаглі іх адвесці ад веры. Цябе просім. Молімся за святога Айца Льва, каб ён непахісна бараніў веру і запальваў у людскіх сэрцах любоў да Хрыста. Цябе просім. Молімся за біскупаў і прэзбітараў, каб яны з адданасцю апосталаў абвяшчалі свету Христовае збаўленне. Цябе просім. Молімся за місіянераў, каб заступніцтва святых апосталаў умацоўвала іх у прапаведаванні Божага Слова. Цябе просім. Молімся за ўсіх вызнаўцаў Хрыста, каб, узрастаючы ў любові да Бога, яны імкнуліся да поўнай еднасці ў праўдзе. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых, родных, блізкіх альбо дабрадзеяў. Асаблівым чынам успамінаем у сённяшняй святой мшы памерлага Юзефа Яновіча у 4-ю гадавіну пасля адыходу да Пана і просім, каб усемагутны Бог прыняў іх да сваёй нябеснай хвалы. Цябе просім. Молімся за нас тут прысутных, каб мы сваім жыццём пацвярджалі веру, якую вызнаём вуснамі. Цябе просім. Божа, прымі нашыя малітвы і ўчыні, каб праз заступніцтва святых Пятра і Паўла Твой касцёл узрастаў у праўдзівай веры, праз Хрыста Пана нашага.
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Пан Бог Усемогутный. На прославление и хвалу ім'я Своє, а так само на користь нам усему Костюлу Святому. Просим Тебе, Пане, нехай заступництво святых апостолов супроводжая наши дары, якія мы Тебе приносим, и да поможа нам побожно удзельнічаць в этой ахвяры, праз Христа Пана нашего. Пан с вами. Гору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і спавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты дазваляеш нам з радасцю аддаваць пашану святым апосталам Пятру і Паўлу. Пётр першым вызнаў веру ў Хрыста, і з сыноў Ізраіля, якія навярнуліся, заснаваў першы касцёл. Павел атрымаў ласку яснага разумення праўдаў веры і стаў настаўнікам паганскіх народаў. Яны хоць і розным чынам сабралі ў адну сям'ю вызнаўцаў Хрыста і, злучаныя ў нябеснай хвале, разам прымаюць пашану на зямлі. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы. Пан Бог усемогутны, неба і земля, я хвалы Твоей, Хосанна на вышиня, благословенный, кто приходит в имя Пана, Хосанна на вышиня. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Памяшаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего прийстя в хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя і келіх збавлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра Яновіч Юзафа, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы дышоў з гэтага свету,
и дозволь ему бачить светло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у едности з Найсвятейшей Богородицей Панной Марыяй, со святыми апостолами и усіми святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего насущного сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы пропускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заўсёды вольные от граху и захованные от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не ванный, Ты войшов до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя.
Помолимся. Добрый Боже, умацованный наисвятейшим сакраментом, покорно Тебе просим. Учеников мы, як першие християне, завсёды удельничали у ламанні хлеба, и, заховуючи верность науці апостолов, были одним сердцем и одной душою, праз Христа Пана нашего. Пане Езу, праз заступництва Марии, Маці Твоей, якая народила Тебе з любов'ю, а так само праз заступництва святого Юзафа, чоловіка довіру, який опікаваўся Тобою пасля народзінаў, прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духовна хачу усынавіць і якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амен. Дарагія браты і сёстры, прыпамінаем, што сёння таксама адбудуцца імшы о першай гадзіне і таксама 18:30. Дзякуй вам за супольную малітву, за гэтае перажыванне сённяшняй урачыстасці. Цяпер на перажыванне добра гэтага дня, спакойнага, рабочага, прыміце, калі ласка, Божае благаслаўленне. Пан з вами. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа.